Вітаю цябе. У раздзеле «Жывая кніга беларускай прыроды» ты пазнаёмішся з казкай Геннадзя Валасенкі, сказ пра тое, як Алесік заблукаў аднойчы ў лесе, і вершам Янкі Журбы «Мядзведзь». Працуючы з гэтымі творамі, ты даведаешся, што здарылася з Алесікам у лесе, хто дапамог хлопчыку, калі і як рыхтуецца мядзведзь да зімы, узбагаціш свой слоўнікавы запас новымі беларускімі словамі, будзеш вучыцца адказваць на пытанні і выразна чытаць твор. Колькі розных таямніц хавае? Што? Разгадай рэбус. Пастаў на паўзу. Правер сябе. Шмат таямніц можа адкрыць лес, але толькі трэба ўмець іх убачыць і правільна імі карыстацца. І не здарма Геннадзя Валасенка напісаў казку, у якой дзеянне адбываецца ў лесе. Разгарні падручнік на старонцы 63. Знайдзі казку Геннадзя Валасенкі, сказ пра тое, як Алесік заблукаў аднойчы ў лесе. Пастаў на паўзу. У тэксце сустрэнуцца незнаёмыя словы. Прачытай іх па слайдзе разам са мной. Патыліца. На рускай мове гэта затылак. Хвалявацца, валнавацца. Дагадзі, услужы. Заблукаў, заблудзіўся. Растлумач выраз, патыліцу пачухаў, пастаў на паўзу. Правер сябе, затылак пачесаў. Слухай і сачы па тэксце, каб адказаць на пытанне, што здарылася за Алесікам. Геннадзя Валасенка, сказ пра тое, як Алесік заблукаў аднойчы ў лесе. Неяк раз малы Алесік за грыбамі ў лес пайшоў. Ён ішоў, ішоў па лесе, са сцяжынкі прыч сышоў. Як сышоў, так і пайшоў, зноў сцяжынкі не знайшоў. Вось якая незадача, ну куды ісці, куды? Пад ялінай стаў і плача, хто ж пазбавіць ад бяды? Далей чытай самастойна, пастаў на паўзу. Адкажы на пытанне, што здарылася за Алесікам? Пастаў на паўзу. Правер сябе, Алесік заблукаў у лесе. Прачытай казку самастойна, адкажы на пытанне, чаму Алесік заблукаў? З кім не застаўся хлопчык? Хто яму дапамог? Пастаў на паўзу. Правер сябе, прачытай у голас, пастаў на паўзу. Прачытай казку і адкажы на пытанне на старонцы 66 пад нумарам 2 і 4. Пастаў на паўзу. Правер сябе. Ты б на дрэва лепш узлез, з дрэва лепей бачны лес. Ні, не магу, прабач мне, як жа мне з табой застацца? Мама будзе хвалявацца. Шмат у лесе звяроў. І заяц, і вавёрка, і вожык, і воўк. Але ёсць яшчэ адзін жыхар. Хто схаваўся ў пераблытаных літарах? Складзі слова з прапанаваных літар. Пастаў на паўзу. Правер сябе. Мядзведзь – самы велічны персанаж народных казак. Ён увасабляе сілу. Улетку мядзведзь частуецца ягадамі, грыбамі, арэхамі, карэнчыкамі, мёдам і рыбай. Да якой пары года рыхтаваўся мядзведзь? Аб гэтым ты даведаешся з верша Янкі Журбы «Мядзведзь». У тэксце сустрэнуцца незнаёмыя словы. Сачы па запісу на слайдзе. Утульна. На рускай мове уютна. Не дбая, не беспакоіцца. Галлё, хвораст. Знайдзі на старонцы 67 верш Янкі Журбы «Мядзведзь». Пастаў на паўзу. Слухай і сачы па тэксце, каб адказаць на пытанне, да якой пары года рыхтаваўся мядзведзь. Янка Журба, мядзведзь. Прыйшла з вятрамі восень, шуміць высокі лес. Пайшоў мядзведзь па лесе, далёка ў глуш залез. Пад елкай выраў яму, паслаў у ёй галлё, і ўжо гатова ў мішкі зімовае жыллё. А каб мароз траскучы не ўлез к яму зімой, наклаў галля над новай бярлогаю сваёй. Вось мішка ўжо ў бярлозе, утульна тут яму. Паправіў ён галінкі, залёг на ўсю зіму. Прыйшла зіма з марозам, заснуў і лес, і бор, завеі заспявалі на ўвесь лясны прастор. А мішка і не дбае, яго спакойны сон. Ён спіць на мяккім вецці аж да вясенніх дзён.
Адкажы на пытанне, да якой пары года рыхтаваўся мядзведзь? Пастаў на паўзу. Правер сябе. Мядзведзь рыхтаваўся да зімы. Прачытай верш самастойна. Знайдзі адказы на пытанне. Хто заспяваў на ўвесь лясны прастор? Які сон у мядзведзя? Да якіх дзён спіць мішка? Пастаў на паўзу. Правер сябе. Хто заспяваў на ўвесь лясны прастор? Завеі заспявалі на ўвесь лясны прастор. Які сон у мядзведзя? У яго спакойны сон. Да якіх дзён спіць мішка? Ён спіць на мяккім вецці аж да вясенніх дзён. Прачытай верш выразна. Знайдзі ў тэксце падыходзячыя словы. Лес які? Жыллё якое? Мароз які? Прастор які? Сон які? Пастаў на паўзу. Правер сябе. Прачытай у голас. Пастаў на паўзу. Адкажы на пытанне, чаму мядзведзя спакойны сон? Пастаў на паўзу. Правер сябе. У мядзведзя спакойны сон, таму што ён добра падрыхтаваўся да зімы. Як мядзведзь рыхтаваўся да зімы? Вызначы паслядоўнасць яго дзеянняў. Наклаў галля над новай бярловаю сваёй, паправіў ён галінкі, далёка ў глуш залез, паслаў ёй галлё, пад ёлкай выраў яму. Пастаў на паўзу. Правер сябе. Спачатку мядзведзь далёка ў глуш залез, а потым пад ёлкай выраў яму. Затым паслаў ёй галлё, пасля гэтага наклаў галля над новай бярловаю сваёй. Апошняе дзеянне паправіў ён галінкі. Калі ты жадаеш яшчэ лепш навучыцца чытаць і разважаць на беларускай мове, можаш самастойна прачытаць творы Геннадзя Ўласенкі, сказ пра тое, як калесік заблукаў аднойчы ў лесе і ямкі журбы мядзведзь. Поспехаў табе!